Будь прославлен крыж Христа, у Тебе надеялся, добрых лаской узмацняй, грешным покаяние дай, добрых лаской узмацняй, грешным покаяние дай. Будь прославлен крыж Христа, у Тебе надеялся, страх и роспач отдали, супокой у сердце ули. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы, и Он отпуская все беззаконні Твоє. Гэтымі словамі надзеі распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы са 103-го псальму. Дзень суботні прызначаны асаблівым чынам да ўшанавання безаганнага сэрца Марыі. Таму сёння таксама ў нашай навенні будзем заносіць нашыя просьбы, падзякі і перапрашэння. Гэта святая мша складковая, ахвяравана ў наступных інтэнцыях, як падзяка за атрыманыя ласкі з просьбай аб здароўі і апецы Маці Божай для Льва, Глеба, Марка, Марыны, Рэнаты, Тэрэсы, Ганараты. Таксама як падзяка Пану Богу і Маці Божай за пражытыя 43 гады ад Александра, 41 год ад Яна, з просьбай аб здароўі душы і цела, ласкі Божай міласэрнасці, моцнай веры для іх і ўсёй сям'і Мацэвіч. Мы, стоячы перад Панам, прызнаемся, што слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму. Вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. З радасцю трываючу великопостным покаянні просим Тебе, Пане, каб штораз глыбей перажывалі мы пасхальную таямніцу і дасягнулі паўнаты яе збавеннага плёну праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Осии. «Хотите, вернемся до Пана. Ён нас поранил, Ён и загоить. Ён ударил, Ён и перевяжет нам раны. Праз 2 дни оживить нас, на 3-й день уздыме нас. И мы будем жить перед обличием Ягонным. Познаем же и будем икнуться познать Пана. Присцё Его пэўна и надыход світання. И Он придет до нас, як ливень, як веснавы дождь, які напоўніць зямлю. Што ж зрабіць мне табе, Эфраім? Што ж зрабіць мне, Юда? Міласэрнасць ваша, нібы ранішні туман і раса, што хутка знікае.
Таму я ударыў іх прарокамі, таму я забіваў іх словамі вуснаў маіх. Таму суд мой заясняе, як світанне. У міласерднасці хачу, а не ахвяры, пазнанні Бога, а не усеспаленне. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Милосердности хочу, а не ахвяры. Милосердности хочу, а не ахвяры. Zmiłuj надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмый целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Милосердности хочу, а не ахвяры. Бо Ты не прагнешь ахвяры, усе спаление хоть бы дал я Тебе не сподобается. Ахвяра для Бога дух покорный, сердцем зломанным и покорным Ты, Боже, не погорджаешь. Милосердности хочу, а не ахвяры. У своей добрыни будь ласкавы до Сиона, отбудуй муры Иерусалима. Тады уподобаешь Ты ахвяру справедливости, приношении усе спалений. Милосердности хочу, а не ахвяры. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не робите жорсткими сердце ваши, али слухайте голос Пана. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus рассказал такую прыповедь некаторым упэўненым у сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншымі. Два чалавекі зайшлі ў святыню памаліцца, адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: «Божа, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчуся 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю». А мытнік, стоячы воддаль, не адважыўся нават падняць вачэй да неба, але, блючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будзь міласцівы да мяне грэшніка». Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў дом свой апраўданы, а не той, бо кожны, хто ўзвышае самога сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, узвысіцца. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння чуем добра вядомы фрагмент, дзе Пан Езус, гледзячы на некаторых упэўненых у сваёй праведнасці людзей, расказаў такую вось прыпавесць, пра якую мы чулі. І, напэўна, мы не чуем у Евангелі аб тым, што гэта былі за людзі.
не былі гэта словы скіраваныя выключна да фарысеяў, кніжнікаў, бо, скажам, яны такія былі, нават удзельнік гэтай прыпавесці, той, хто хваліўся перад Богам, быў фарысей. Але словы гэтай прыпавесці былі скіраваныя некаторым упэўненым у сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншымі. На чым было гэта пагарджэнне? На тым, што я лепшы. Неаднойчы здаецца чуць словы, што якія там грахі маю? Нікога не забіў, нікога не пакрыўдзіў, нікога не абакраў, або ой, які ж там мне грахі, той-то, чи тыя, вось што робяць, а я так, насамрэч, можа, нічога дрэннага так у сваім жыцці не раблю. І ў пэўным сэнсе мы падпадаем тады пад слухачоў гэтай прыпавесці, бо мы вельмі часта вельмі упэўненыя ў сваёй праведнасці, вельмі упэўненыя. І гэта з'яўляецца вельмі небяспечна. Таму што, як піша святы Ян Евангеліст у сваім першым пасланні у другой главе, што той, хто кажа, што без граху, той падманшчык і лгун, і нема ў ім правды Божай. Іншае пытанне, канешне, што мы гэтыя грахі або багаталізуем, інакш кажучы, не бачым у іх нейкай небяспекі, што нават у пэўным сэнсе распачынаем гэтыя грахі апраўдваць. Гэта наступства вось гэтай менавіта упэўненасці ў сваёй праведнасці, што шматлікія грахі мы апраўдваем. Бо, напэўна, быў момант, калі мы хацелі з тым ці іншым грахом пазмагацца, паспрабаваць больш яго не чыніць, але у некаторым моманце прыходзім альбо прыйшлі да высновы, што мне гэта не атрымліваецца. Бо, можа, годы, дзесяцігоддзі, тыя самыя грахі я папаўняю, міма таго, што прыходжу да споведзі перыядычна, што малюся, аднак з імі не магу нейкім чынам нічога зрабіць. І тады ёсць далейшае развіццё гэтай спакусы. Першае развіццё гэтай спакусы – гэта апраўдаць сабе ў гэтым граху. Параўнаць сябе з тымі, хто робіць горай і неяк там някепска ім жывецца. Або, з другой стараны, можа быць спакуса увогуле змінімалізаваць прыходы да споведзі. Вельмі часта мы тады ходзім рэдка да споведзі, таму што не чуемся, не чуем патрэбы гаварыць тое самае з перыядычнасцю ў 2 тыдні ці ў месяц. Бо нічога і так не робіцца, а выходжу, што я нейкі вогуле вельмі большы грэшнік, а тым больш, калі святар яшчэ можа мяне знаць, бо тады, увогуле, што аба мне можа думаць. Бо тое самае з споведзі да споведзі. І ўсё гэта спакусы, ўсё гэта тыя акты, супраць якіх трэба супрацьставіцца, таму што што павінна стацца, каб наша вось менавіта гэта упэўненасць у сваёй праведнасці разламалася, рассыпалася. Бо гэта упэўненасць будуецца на маёй духоўнай ляноце, на тым, што я так насамрэч не прыкладаю належнага высілку дзеля таго, каб у сваім жыцці духоўным паступова ісці наперад. Бо мы некаторыя рэчы мінімалізуем, мінімальныя, можна сказаць, рэчы мы чынім максімальнымі. І здаецца, што тое, што я ўжо неяк сябе прывучыў прыходзіць кожны тыдзень, кожную нядзелю да касцёла, то, што я ўжо таксама штодзённа малюся, можа то, што я таксама раблю нейкія іншыя практыкі духоўныя, то гэта для мяне максімум. То, што я, можа, прыхажу каждыя 2 тыдні ці кажды месяц да споведзі, гэта ўжо вось менавіта праведнасць з праведнасцяў. Але гэта неправда. Гэта сродкі. Гэта мінімум. Мы у касцёльных наказах, калі чытаем катэхізм, чуем, што прынамсі раз у року прыходзіць да споведзі ў часе велікодным і прыступаць да святой камуніі. Але там прынамсі, мінімум. Чаму мы з гэтага мінімума робім максімум?
І, канешне, калі мы так адносімся да сваёй праведнасці, да сваёй пабожнасці, што максімум, што я магу зрабіць і павінен зрабіць, гэта вось удзельнічаць у рэлігійных абрадах, бо вельмі часта сакрамент тады ператвараецца для мяне ў рэлігійны абрад. А такіх абрадаў у нашым жыцці вельмі шмат. Нават папліваць праз правае плечо, а то становіцца для нас абрядам. Нават, праўда, там, не знаю, што там яшчэ мы можам, руку праз парог не падаць, каб прывітацца чи развітацца, тоже можа быць для мяне абрадам, бо я тады цяну гэтага чалавека, праз парог нельга, да? І таксама можа стацца для мяне святая мша, камунія можа стацца абрадам. Прыход да споведзі, малітва можа стацца абрадам, якая не нясе для мяне прыватна, а ніякага развіцця, ніякага памнажэння Божых ласкаў. І таму вось менавіта Езус, бачучы такіх людзей, можа, былі гэта таксама і ягоныя вучні, можа, гэта былі слова таксама і да апосталаў, бо яны не былі з луны, з месяца спаўшыя гэтыя апосталы. Мы, калі аналізуем святое Евангелие, то мы разумеем, што гэта былі людзі, якія праходзілі свае цяжкія шляхі духоўнага станаўлення, разнавання, пазнання і распазнання Пана Езуса, распазнання ў ім Сына Божага. І тады Езус кажа, вось менавіта есть две постаці. Адзін фарысей, які, стаўшы, маліўся сам сабе так, і мне вельмі прыгожа пападаюць у вушы гэтыя словы, які ўжыў евангеліст. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе. Фарысей маліўся сам сабе. Ён нібы казаў: Божа, дзякую табе, але гэта малітва была да самога сябе. Ведаеце, мы павінны вельмі часта зрабіць такую адзнаку сваёй малітве. Чи не выходзіць так, што вельмі часта ў малітве мы молімся самі да сябе? Можа так быць, што мы не молімся да Бога. Кажам Пані Езу, Маці Божая, там Дух Святы, кажам гэтыя словы, але молімся самі да сябе. І гэты фарысей, ён маліўся, ён сам да сябе маліўся, якія файны, якія хорошы. Божа, паглядзі на мяне. Ён не прасіў аб тым: Божа, памагі мне в моих слабасцях, памагі мне перазмагчы нейкія цяжкасці, нейкія слабасці, можа таксама прывязанасці да граху. Можа аказацца, што моя малітва, а можа ўжо доўгія годы, з'яўляецца малітвай да самога сябе, і тады не будзе эфекту. Ведаеце, мы можам часамі самі з сабой размаўляць. Мы можам, нават сустрэўшыся з другім чалавекам, гледзячы яму ў вочы, размаўляць самім сабою. І часамі мы ў размове кажам: ты мяне ввогуле не чуеш. Я да цябе кажу, ты мяне не чуеш, паслухай мяне. А чалавек будзе на сваім стаяць, да? Ён не ўспрымае словаў субяседніка. І вельмі часта выходзіць, што нібы дыялог, але насамрэч маналог. Нібы размаўляем з другім чалавекам, але так насамрэч размаўляем самім сабою. Прааналізаваць трэба сваю малітву, як яна выглядае. І мы чуем, што ён менавіта выхваляе сябе. Кажа, што ён: добра, дзякуй Божа, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, альбо як той мытнік. А у канцы там дзесьці святыні стаяў мытнік, а нават што я не той, як той мытнік, да? Ну, бо мытнік гэта быў публічны, так скажам, грэшнік. Чалавек, які працаваў на акупанты, і ўсе іх ненавідзелі, і ён, нават не ведаючы таго, быць можа, чалавека, нават не ведаючы, што ён там, навошта прыйшоў, што ў яго сэрцы, да, ён ужо сам ацэньвае яго як каго-то горшага, менш годнага і недастойнага Божай увагі. А мытнік, стоячы воддаль, не адважыўся нават падняць вачэй да неба, але б'ючы сябе ў грудзі, казаў: Божа, будзь міласцівы да мяне грэшніка. І гэта была малітва, але гэта была малітва сэрца. Это не была малітва чалавека, які прыйшоў і зноў таксама сам сабой размаўляе. Ён свядомы сваіх слабасцяў, свядомы сваіх грахоў. І што Пан Езус кажа? Кажу вам, менавіта гэты пайшоў у дом свой апраўданы, не той. Што значыць быць у вачах Божых апраўданым? Гэта значыць, што Бог прабачыў мне мае грахі. Чаму? Бо я іх зразумел, я іх убачыў, я за іх шкадую. Так фактычна выпаўненне 5 умоваў споведзі. Як не памятаеце, то адкройце катэхізм, паглядзіце, як трэба гатовіцца і перажываць святую споведь.
Жаль за грахі, пастанова паправы, шчырасць перад Богам. Ён менавіта шкадуе, і ў вачах Божых ён апраўданы. Вось менавіта наша розніца сёння. Нас сёння не шмат у касцёле, сколькі з нас сёння менавіта з такім настаўленнем сэрца прыйшло. Сколько з нас сёння лічыць сябе праведнікам, тым, хто не патрабуе Божай міласэрнасці, той, хто да споведзі прыйшоўшы бэкае-мэкае невядома што, непрыгатавана, без асэнсоўнавання свайго жыцця, сваіх учынкаў, сваёй штодзённасці. На жаль, вельмі шмат. І, на жаль, мы тады мінаемся з тым. І ведаеце, калі мы прыйдзем раз, другі, пяты так у касцёл, то мы потом не хочам сюды прыходзіць, бо мы не чуем ввогуле палёгкі, мы не чуем ввогуле сэнсу таго, навошта тут ісці, губляць свой час, перапрацоўваць свой графік нядзельны, якім можна запланаваць нейкія цікавыя мерапрыемствы, шашлык, агарод, который зараз распачнецца, уже можа распачаўся сёння, бачучы па колькасці прысутных. Вось, і навошта? Таму што пасядзець гадзінку тут, паслухаць, но лепей можна забавіць час у іншы спосаб. Таму што мы заўсёды прыходзім вельмі часта сюды, як гэты фарысей, размаўляючы самім сабою. Это на днях тут сустракаўся з такім сваім сябарам, знаёмым святаром. Ён вяртаўся з-за мяжы, быў у Польшчы у тым ліку, і заязджаў у такой быў парафіі Страхоцін, хіба ён казаў, там у 50-х гадах, яшчэ перад абвяшчэннем святога Андрэя Баболі, была такая з'яўленне Андрэя Баболі аднаму з ксяндзоў. І калі ён першы раз прыйшоў, як прывід да яго на плебанію, той вельмі моцна спалохаўся. Але ён стаяў і нічога не гаварыў, як яму здавалася. Ён, вядома, вельмі спалохаўся, там цэлую ноч не спаў, зрэшта пасівеў тады за ноч, гэты ксёндз, стаў сівы. І потым на наступны раз, наступную ноч запрасіў ксяндзоў з аколіцы, каб прыехалі, разам з ім пабылі, прыехалі, пабылі. Таксама ночью прыйшоў гэтая з'ява, Андрэй Баболя, і яны ўсе гэта бачылі, і, як кажуць, хто куды, хто ў дзверы, хто ў акно. Уцякалі, паўцякалі. Потым нават баяліся прызнацца, што яны там былі. Паехаў гэты ксёндз да біскупа, кажа, эксцэленцыя, такая справа, я не знаю, што такое, нейкі прывід, але это ёсць. Вярнуўся на плебанію, кажа, нейкі там тапорык меў пры сабе, зноў ён прыходзе, говорит, але тапор мімо яго праходзіць, з'ява не цялесная. І нарэшце зноў ён ужо кажа, я не знаю, што рабіць, мне гэта ўжо дакучае. І айцец духоўны дыяцэзіі кажа, слухай, возьми пост на сябе, памаліся, пост, каб гэта справа неяк развязалася, каб это быў таксама гэты пост, можа, як экзарцызм, калі гэта што-то небожае. І праз нейкі час гэты ксёндз утрымаў нейкі пост, і на заканчэнне гэтага посту зноў прыходзіць гэта постаць. І ён ужо кажа, хто ты? І чуе, кажа, я Андрэй Баболя. Прыходзіць час, калі Польшча бярэ мяне як свайго апекуна. Бо мы ведаем этой падзеі з гісторыі, што так сталася. І потым былі пэўныя рэчы, які ён пераказаў, што сюды прыедуць сёстры законы, што тут павінна паўстаць будзе місія. Прыехалі, зрэшта, сёстры з Японіі, каб разумелі там у 60-х гадах. Там это былі цуды, як яны ввогуле трафілі ў Украіну сацыялістычную тыя часы, але гэта ўжо іншая справа. І ён кажа, так, а чаму ты сразу, як прыйшоў, не мог нічога мне сказаць? Я тут палохаўся, ён кажа, я крычаў табе, толькі ты мяне не слышаў. І другі раз, калі я прыйшоў, я крычаў, я хацеў казаць, но вы не чулі мяне. Чаму не чулі? Бо не былі прыгатаваныя. Дзякуючы вот этому посту, які ты паўзяў, дзякуючы малітве, якую ты гэта інтэнцыя, ты стаў здольны нарэшце пачуць. Браты і сёстры, мы таксама патрабуем вось менавіта посту, патрабуем часу, патрабуем пакоры, патрабуем асэнсавання свайго духоўнага стану дзеля таго, каб нарэшце рэшт слухаць Бога, нарэшце рэшт размаўляць з ім, не з самім сабою, не з сваёй пыхай. Таму жадаю, каб у сённяшні дзень пра заступніцтва Маці Божай, калі ушаноўваю асаблівым чынам у суботнія дні, каб мы навучыліся гэтаму.
каб наша малітва не была размовай з самім сабою, каб наше жыццё сакраментамі было жыццё сакраментамі, а не выкананне абрадаў, каб гэта мела сэнс і жыццё, каб гэта прыносіла нам сапраўдную карысць, а праз гэта усе іншыя людзі, залежныя ад нас, маглі атрымліваць то, на што маюць права ад нас, як ад вучняў Езуса Хрыста. Амен. Праз заступніцтва беззаганнай маці, якая паволі свайго сына стала духоўнай маці ўсіх людзей, з даверам узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб праўды веры, якія яны вызнаюць словамі, сталі таксама сэнсам іх жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, каб выконвалі сваё пастырскае служэнне ў духу сапраўднай пакоры і спагады для людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых людзей, якія нясуць крыж сваіх цярпенняў, каб праз сваю велікадушнасць і цярплівасць дапамагалі ўсяму касцёлу ўзрастаць у святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ў гэты час удзельнічаў у рэкалекцыях, за нас, які будзем на наступным тыдні перажываць парафіяльныя рэкалекцыі, каб яны атрымалі ласку ўнутранай перамены. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякуем Пану Богу за атрыманыя ласкі і з просьбай аб здароўя апецы Маці Божай для Льва, Глеба, Марка, Марыны, Марынаты, Тарэсы, Ганараты. Таксама падзяка Пану Богу і Маці Божай за пражытыя 43 гады ад Александра, 41 год ад Яна, з просьбай аб здароўі душы і цела, ласкі Божай міласэрнасці, моцнай веры для іх і ўсёй іх сям'і, сям'і Мацевіч. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб у час Вялікага посту мы ўмацавалі нашую надзею на бязмежную Божую міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з Табою ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. А пад крыжам маці стала, крышу смутку абдымала, на якім канаў Бог сын, на якім канаў Бог сын, ді дай Бог яго праткнуты, на высокі крыж пакуты, ён пайшоў за нас адзін, ён пайшоў за ўсіх адзін. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, дзякуючы Твоей ласцы, мы з чыстым сэрцам можам удзельнічаць у Тваіх таямніцах. Дай просім, каб мы годна ўшанаванні і ўрачыстасці іх устанаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм У гору серце. узносім їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze, усемагутны вечны Божа, Ty dajesz nam особливий час ласки і аднаўлення, каб мы очистили наше сердце от неупорядкованных схильностей и сярод земных справаў, дбали про
Najpierw prawie wieczne zbawlenie, Tamu z aniołami усими świętymi my prosławляем Ciebie, razem z nimi usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczny ja. Amen. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи, заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений і покликаний на вечеру ягонную. Ты пришел, але скажи тільки слово, і будь оздоровлен. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его веры, справа певная. Боскость Твоя укрытая на крыжи была, тут же и человечность втоена Твоя, як злочинец на крыжи, с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, збав душу мою. Як злочинец на крыжи, с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, збав душу мою. Молимся. Милосердный Боже, Ты неостомно узмацняешь нас хлебом життя. Дай просим, каб з глибокою пашаною ми приймали найсвятейший сакрамент і приступали до Його з вірою у серці, праз Христа Пана нашого. Амен. Зараз помолимся на вянне до Найсвятейшей Маті Божої Ясногорской.
Узнесем наши молитвы и просьбы, особливо те, які ахвяравалі падчас гэтай святой мшы. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Maryjo, Matko Jasnogórska, Ty w swoim życiu dałaś wzór postawy człowieka wobec Boga. Wiara ukierunkowała Cię na wyłączną służbę Jemu w świątyni, w Nazarecie i pod krzyżem byłaś Mu najlepszą matką. Taką jesteś dziś dla nas. W Nowenie nieustannie wypraszasz nam siłę do dźwigania krzyżów życiowych. Boże, który zawsze pocieszasz cierpiących, usłysz dziś naszą wdzięczną modlitwę za otrzymane łaski przez przyczynę Maryi. Będziemy powtarzać: dzięki Ci składamy, Maryjo. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że dałaś światu Jezusa, naszego Zbawiciela. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że współcierpiałeś ze swoim Synem, aby wysłużyć nam zbawienie. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że jesteś z nami w dniach cierpień i doświadczeń. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że budzisz nadzieję rozpraszającą smutki. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że wstawiasz się nieustannie za nami. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że ukazujesz światło wiary i prawdy. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że swoje cierpienie ofiarujesz za nas. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że pomagasz odnaleźć Jezusa szukającym. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że wciąż zachęcasz jak w Kanie, czyńcie cokolwiek wam każe mój Syn. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że jesteś z nami w tym cudownym wizerunku. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Że pobudzasz nas do znoszenia trudów w Duchu Bożym. Dzięki Ci składamy, Maryjo. Dziękujemy Ci, naszo Matko, że stałaś pod krzyżem Jezusa i orędowałeś za nami. Dziękujemy Ci, że dziś spoglądasz na nas z cudownego obrazu i nieustannie o nas pamiętasz. Matko najlepsza, wstawiaj się za tymi, którzy dziś odbywają swoją drogę krzyżową i Ciebie proszą o pociechę. W modlitwie ufnej i wytrwałej będziemy powtarzać: bądź przy nas, Matko Jasnogórska. Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. W walce z egoizmem i samolubstwem, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w rezygnacji ze swego niesłusznego sądu, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w przyznawaniu się do Boga. Bądź przy nas, Matko Jasnogórsko. W unikaniu okazji przywiązania do grzechu, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w pomocy potrzebującym, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w zgadzaniu się z wolą Bożą, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w trosce o życie Bogiem na co dzień, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w przebaczaniu krzywd i uraz, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w samotności i opuszczeniu, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. w chorobie i doświadczeniach, Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. we wszystkich naszych myślach i czynach. Bądź przy nas, Matko Jasnogórska. Prosimy Cię, Przenajświętsza Panienko, wysłuchaj nasze prośby, które zanosimy podczas tej mszy świętej jako podziękowania za otrzymane łaski z prośbą o zdrowie, opiekę Matki Bożej dla Leona, Gleba, Marka, Marii, Renaty, Teresy, Ganoraty i podziękowanie Panu Bogu
i Matce Bożej za przeżyte 43 lata od Aleksandra, 31 rok od Jana, z prośbą o zdrowie duszy i ciała, łaski Bożej, Bożego miłosierdzia i mocnej wiary dla nich i całej rodziny Macewicz. Prosimy Cię, Przenajświętsza Panno Jasnogórska. Panie Jezu Chryste, Ty byłeś posłuszny woli Ojca do śmierci krzyżowej. Spraw za przyczyną Matki Bożej Jasnogórskiej, by Twoja ofiara nie była dla nas daremną. Przez Chrystusa Pana naszego. Wielki dziękuję za dar wspólnej modlitwy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Łaskawy Boże, maju łasku dopomagczy Twoim wiernym, kab jeny усім sercem Ciebie szukali i otrzymali to, об czym z dowieram prosić, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.